тым, хто любіць беларускую мову. Мяне зваць Надзея. І вось аднойчы да мяне звярнулася моя знаёмая і папрасіла мяне дапамагчы ва вывучэнні беларускай мовы. Яна запыталася: Надзя, вось ты размаўляеш на беларускай мове, як чалавеку, якому ўжо там, хто не школьнага ўзросту, пачаць размаўляць па-беларуску? І вось я подумала, што я магу зрабіць для людзей у гэтым напрамку. Вось на маю думку, добра, канешне, глядзець нейкія відэаролікі, слухаць беларускую мову, чуць яе жывую. Добра чытаць на беларускай мове, каб бачыць вачыма словы беларускія, як яны пішуцца, як будуюцца сказы, фразы на беларускай мове, якія ёсць адметнасці ад рускай мовы. Але больш за ўсё, мне здаецца, дапаможа навучыцца гаварыць па-беларуску практыка гаварыць па-беларуску. І калі, напрыклад, мы вывучаем англійскую мову, то нам кажуць: вось вам трэба трапіць проста ў англійскамоўнае, англамоўнае асяроддзе, там нейкую краіну, і вы загаворыце. Што рабіць нам з беларускай мовай? Мы жывем у Беларусі, мы ў той краіне, дзе павінна быць максімум беларускай мовы. І мы не гаворым. Чаму? Таму што асяроддзе залежыць, як мы бачым, ужо не толькі ад краіны. Калі мы не можам трапіць яго так натуральна, прыехаўшы на тэрыторыю Беларусі, мы можам здаць, мы можам яго стварыць, нібыта штучна сабе, як нейкай размовай, гутаркай у онлайне. Важна, каб гэтая гутарка была паміж людзьмі, хто хоча вывучаць беларускую мову і хто трошкі лепш яе ведае, для таго, каб ён змог папраўляць, нешта падказваць. Вось лепш сказаць так, але не гэтак. Вось гэта будзе калька з рускай мовы, але гэтак гавораць беларусы. Вось гэта такія 3 напрамкі для вывучэння беларускай мовы, якія я бачу эфектыўнымі. Найбольшая эфектыўнасць менавіта ў размовах, у самой практыцы. Тое, што нам і патрэбна зрабіць. Я магу прапанаваць такую практыку, напрыклад, у Zoom, размаўляць, напрыклад, па паўгадзіны на розныя адвольныя тэмы. Тэмы можна выбіраць, прапаноўваць, можна і без тэм гутарыць проста пра тое, як ідуць справы, кожны можа расказваць, і гэта ўжо будуць розныя тэмы, у кожнага свае справы, у кожнага свае тэмы. Вялікі дзякуй за ўвагу і да новай сустрэчы!